Мы, дарэчы, тут говорили, что про розныя і іпастасі, і песні, і гумарыстычныя творы, і лірычныя, про якія мы, я думаю, будем яшчэ говорить. І все-таки, хто ж такі Дранько Майсюк? Ось. І гэта мне подказали горадкі, Богом створаная проза, д'яблам высненыя вершы, я стаміўся над парогам, пчолы кружацца і шэршні. Висять там двери на одной завесе, и на сякеру тчэцца павута. Вось я паспрабаваў разобраться ў гэтым. И пародыя так и называется «Хто я?». Что д'яблам створана, что Богом, в кого б мне гэта запытаць? Мо пчол і шэршняў над парогам, якія рыфмамі звіняць. Мо дзвярэй, што на завесе вісяць і ржава скрипучы, мо павуты, што тчэцца лезе, так на сякеру аж пішчыць. О, як даведацца пра гэта, я ж без яго, нібы без рук, ляціць жыццё зусім безмэтна, бо хто я ёсць, Дранько Майсюк. І вершы я, і прозу маю, а хто я больш, X, Y, Z, ці Богом створаны празаік, ці д'яблам выснены паэт. Тут пытанне ўжо ёсць. Выдатная філасофская пародыя, я б сказаў, напісана ў стылі экзістэнцыяналізму. І жыццё без мэты, і хто я ёсць, ну, ўсяго толькі Дранько Майсюк. Все дакладна вызначана. Але гэта ўжо много. Да. Ну, у тебя еще есть так. Столин, ну, конечно, без Парижу Леню нельзя уявить, значит. Там стомленный Париж. Стомлены. І пародыя менавіта праз гэту стомленасць. Памятаеш, такія радкі ў цябе ёсць? Прабач, прыгожая жанчына, што я сцішаю свой парыў. І, відаць, ад стомленасці вось гэтай. Так, поэтому і пародыя так і называецца «Стомленасць парыжанкамі». Прабач, прыгожая жанчына, што быць з табой не прагну бліжай. Таму, павер, адна прычына — вярнуўся я на днях з Парыжа. О мой Парыж, о рэчка сена і елісейскія палі, нашчадкі юнага Верлена ажно да стомы давялі. Якіх жанчын я там пабачыў, якіх я там спазнаў каханак. Прабач, прыгожая зямлячка, дай адпачыць ад парыжанак.